Каралеўскія лазенкі ў Варшаве, а ў іх кітайскі сад. Гэта рэканструкцыя комплексу, які паставілі на загад апошняга караля Рэчы Паспалітай абодвух народаў Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Наш манарх вельмі любіў Кітай. Чалавек, які цяпер кіруе Беларуссю, таксама вялікі аматар паднябеснай. Вялікі Кітай, як любіць называць яго Лукашенка. Адкуль такая хімія між кітайскай кампартыяй і рэжымам у Беларусі? І чаму Пекін так рашуча дэманструе свае кантакты з Менскам? Якія могуць быць наступствы? І чаму ўсё так? Кітай – краіна нумар 2 ў свеце, сяброўствам з якою гэтак хваліцца узурпатар. Нас с председателем Си Цзиньпином связывает глубокая и искренняя дружба. Стасункі, дзеля якіх у Менску нават здымалі герб гораду з Маці Божай, імаверна, каб не раздражняць камуністычных гасцей, супольнае вайсковае вучэнне і чуткі, што Кітай можа падстрахаваць рэжым на выпадак упадку Расеі. Аднак ці ёсць да гэтага падставы? Пачнем з эканомікі. За апошнія гады таваразварот з Кітаем няспынна рос. Пры гэтым сальда гандлю з Паднябеснай нязменна застаецца не на беларускую карысць. Штогод ад 2 до 3 мільярдаў долараў на рахунак Кітаю. А ў першай палове гэтага года беларускі экспарт у Кітай істотна прасеў, больш як на траціну. У адносінах з Кітаем ніякай, што называецца, халявы няма. Кітай не гатовы субсідзіраваць беларускую эканоміку, асабліва ў тых маштабах, у якіх гэта робіць Расія. Там некія падарункі ў выглядзе некага басейна ці стадыёна, які адбываюцца раз у некалькі год. Ну так, это падарункі, але гэта мала што мяняе. То бок, у гэтым плане, у эканамічным плане, Кітай ніяк не можа быць балансірам Расіі. І ў адносінах з Кітаем даволі вялікі дысбаланс, адмоўная сальда, то бок Беларусь больш купляе ў Кітаі, чым прадае. Калі казаць пра некі вайскова-палітычны чыннік, то зноў жа цяжка тут казаць пра тое, што Кітай можа быць такім балансірам для Беларусі як Расіі. Менавіта Расія пацяшніла Беларусь на рынку калійных угнаенняў. Сёлета ў Кітаі пастанавілі менш закупляць прадукцыі Беларусь-калію. Затое ў жніўні рэжым Лукашэнкі і КНР падпісалі пагаднення пра гандаль паслугамі ды ажыццяўлення інвестыцыяў. Узурпатар назваў гэты дакумент гістарычным, але лічбы ў падручнік гісторыі наўрад ці трапяць. Мы ожидаем, что в ближайшие 5 лет экспорт белорусских услуг в Китай вырастет как минимум на 12-15%, а инвестиции в Беларусь не меньше, чем на 30%. Паводле публічных звестак дзяржаўных органаў у Беларусі, аб'ём кітайскіх інвестыцыяў за 32 гады дыпламатычных дачыненняў склаў каля 3 мільярдаў долараў. Найбольш паспяховы і заўважны на вуліцах праект аўтамабілі Белджы. Прадукцыя беларуска-кітайскага заводу выдатна прадаецца як у Беларусі, гэтак і ў Расіі. А пасля нападу на Украіну ў 2022 годзе кампанія перажывае сапраўдны бум. Разам з іншымі кітайскімі брэндамі Джылі заняло на рынку месцы, вызваленыя заходнімі кампаніямі. А вось яшчэ адзін гучны праект «Вялікі камень», якому прарочылі рост да ўзроўню ўсёй эканомікі Беларусі, спадзеваў не апраўдаў. Вялікі камень не мае амаль ніякага значэння для эканомікі Беларусі. Гэта толькі 0,5% ад усей беларускай эканомікі. Там ёсць выручка каля 400 мільёнаў долараў на год. Там працуюць каля 3000 чалавек, меней за 100 прадпрыемстваў. І гэта зусім не тое, што планавалася. Я нагадаю, што планавалася, што там будуць працаваць не 3000 чалавек, а амаль 200 000. Мы калісьці баяліся, што к нам прыедуць так шмат кітайцаў, што і ў нас будзе кітаізацыя Беларусі. Там планавалася выручка каля 50 мільярдаў долараў. Калі раней Кітай яшчэ рабіў нейкія там стаўкі, меў спадзяванне на эканамічную ролю Беларусі, там як, напрыклад, транзітная краіна дзеля кітайскіх тавараў на захад, цяпер у сувязі з усімі нашымі падзеямі
гэта крышачку зменшылася. Цягам гадоў паднябесная ахвотна выдавала крэдыты на будоўлю і мадэрнізацыю заводаў. Вось толькі пазыкі гэтыя былі звязаныя з закупам кітайскага абсталявання з выкарыстаннем кітайскіх тэхналогіяў і нават китайских рабочих. Реализуют очень такую замечательную схему. Они дают деньги на производство, на постройку различных предприятий, но при этом эти кредиты они, скажем, потребляют сами. То есть строительством занимаются непосредственно их фирмы. То есть фирмы назад забирают эти деньги, ну а потом плюс еще получают назад кредиты, кредитные проценты. Падобна Кітай дзеяць і з іншымі слабейшымі краінамі. Гэтак Чарнагорыя трапіла ў даўгавую яму праз аўтастраду, якой кітайскія рабочыя не здолелі здаць у тэрмін. Дарога сама сябе не акупляе, як і збудаваная за кітайскі крэдыт магістраль у афрыканскай Руандзе альбо чыгуначная лінія ва Ўгандзе. У Беларусі 3 цэментавыя заводы, збудаваныя на кітайскі крэдыт, стратныя і не былі ў стане самастойна аддаць пазыку. Добрускі завод мелаванага кардону дабудавалі са спазненнем на 6 гадоў. У 2015-м кітайскія рабочыя нават ладзілі паход на Менск, дамагаючыся выплаты заробкаў. На мою думку, аніякіх перспектываў беларускай кітайскай супрацы зараз няма. Кітай глядзіць на Беларусь як на краіну, якая ўжо спынілася ў сваім развіцці, дзе нельга зарабіць грошы, якая не выконвае ніякай ролі на захадзе. Бадай найбольш скандальная гісторыя са светлагорскім цэлюлозна-кардонным камбінатам, які будавалі 10 гадоў. Беларускаму боку, нават нягледзячы на кітайскі крэдыт, давялося разарваць кантракт з кітайскай кампаніяй і дабудаваць яго самастойна. Праз год пасля канчатковага запуску завод увайшоў у топ-3 самых стратных прадпрыемстваў Гомельшчыны. Камбінат здалі з парушэннямі, а мясцовыя жыхары пратэставалі супраць невыноснага смуроду. Чем они виноваты, чтобы хлором их вытравливали? У іншай частцы краіны кітайская кампанія таксама нарабіла скандалу. ЛЭП для Астравецкай АЭС будавалі кітайцы з кітайскімі тэхналогіямі за кітайскі крэдыт. Пад будову канструкцыяў высеклі значна больш лесу, чымся закладаў праект. А ў весну 2016-го апоры ўвогуле растаялі разам са снегам і ўтапіліся ў балоце. І ўсё ж, калі мы кажам пра пабудову заводаў, то тут, прынамсі, можна знайсці плюс – новыя працоўныя месцы для беларусаў. Китайская сторона для белорусов – это способ сбыть какие-то свои подсанкционные товары, обойти санкции и так далее. Импортозамещение европейское, американское преодолеть таким образом. То есть сейчас это взаимовыгодное сотрудничество. Ну, в большей степени, даже сложно сказать для кого, скажем. Но Китай все-таки, как и во всем мире, инвестирует, реализует свои проекты, зарабатывает деньги. Кітай – другая эканоміка свету, аднак застаецца пытанне, навошта для эканамічнага ўзаемадзеяння, якое, прынамсі з афіцыйных звестак, не дае краіне вялікіх прыбыткаў, такія шчыльныя палітычныя кантакты. Дыпламатыя мае сваю мову, этыкет і знакі. Амбасада, яе месцазнаходжання і памер – гэта часта таксама сімвалы. Напрыклад, расійская амбасада ў Варшаве знаходзіцца праз дарогу ад прэзідэнцкага палацу і ў разы большая за гэты самы прэзідэнцкі палац. Справа ў тым, што раней гэта было прадстаўніцтва Савецкага Саюзу, які такім чынам хацеў паказаць сваю перавагу над польскімі камуністамі і кантроль над сацыялістычным сатэлітам. Летась Кітай адкрыў новую амбасаду ў Менску. Гэта бадай найвялікшае дыпламатычнае прадстаўніцтва ў Беларусі. Комплекс будынкаў пад 8 паверхаў, а месціцца ён праз дарогу ад рэзідэнцыі Лукашэнкі, палацу незалежнасці. Адзін каментатар у сеціве неяк заўважыў, кітайскую амбасаду нібыта збудавалі для таго, каб Лукашэнку было куды ўцякаць у выпадку, калі аўтамат без ражка не дапаможа.
Лукашенко і яго рэжым будуць пераходзіць далей пад мацнейшы кантроль Пекіну. Для гэтага ўжо прызначылі новага амбасадара КНР у Беларусі. Папярэдні ён быў старога ўзору. Цяпер яны адправілі дыпламата, які непасрэдна займаўся масавым абыходам санкцыяў з боку РФ, КНР і перадачай тэхналогіяў для вайны ў памежных правінцыях. А цяпер ён новы амбасадар. Тепер він новий посол. Апошнім часам у Беларусь нярэдка прыязджаюць кітайскія афіцыйныя дэлегацыі. Летась у Менску быў міністр абароны КНР, а ўжо сёлета ля мяжы з Польшчай і Украінай кітайскія ды беларускія вайскоўцы трэнаваліся штурмаваць аэрапорт у межах супольных вучэнняў. Аналітыкі сцвярджаюць, Кітай цікавіцца Беларуссю як тэрыторыя і блізкая да захаду, але не з эканамічнага гледзяшча. Гэта, скажем, геапалітычнае значэнне Беларусі для Китая дзеля таго, каб мець магчымасць прадэманстраваць сваю блізкасць да вось гэтага сэрца заходняга свету. Гэта, можна казаць, адказ на прысутнасць заходніх краін і актыўнасць заходніх краін ва ўсходнеазіяцкім рэгіёне, што, маўляў, калі вы знаходзіцеся ў непасрэднай блізкасці ад нас, не думайце, што мы будзем спаць у шапку і знаходзіцца у далёкасці ад вас. Не, вось у нас ёсць гэты беларускі выступ з ягоным такім зручненькім прэзідэнцікам і вось будзем вам пагражаць адсель. Не тое, што пагражаць, но дэманстраваць. Сваю дэманстрацыю зладзіў і рэжым. Гэтак Лукашенко хваліўся, што ягоны малодшы сын Мікалай вучыўся ў Пекіне. Мы ведаем, што дзеці і расійскай эліты, і, дарэчы, кітайскай эліты ў значнай ступені атрымоўваюць адукацыю на захадзе. А Лукашенко вот такім дэманстратыўным чынам дэманструе вось той палітычны, дыпламатычны, стратэгічны паварот ад захада на ўсход, на поўдзень, про які ён шматразоў аб'яўляў. Для нього дыверсіфікацыя ўплыву Росіі пэўным чынам. Для яго гэта дыверсіфікацыя ўплыву Расіі. І цяпер кітайцы выглядаюць мякчэй, чым расейцы. Сам Лукашенко можа да канца і не разумець, што яго чакае. І не розуміти, що на нього очікує. Варта памятаць, што ў Кітаі пануе камуністычная дыктатура, якая прагне дамінаваць у свеце. Эксперты асцерагаюцца, што праз нейкі час КНР можа заатакаваць Тайвань. Проста ў нашыя дні ў Паднябеснай пераследуюцца цэлыя этнічныя групы. Для уйгураў мусульманаў створаныя канцэнтрацыйныя лагеры. Дзеяць укаранёныя лічбавыя тэхналогіі паліцэйскага кантролю. Менавіта Кітай, а не Расія, галоўны патрон Паўночнай Карэі. Для Пекіну, Беларусі і КНДР гэта прыблізна тое самае. Гэта трэба разумець. Будучыня Беларусі пры Лукашэнку — гэта пераўтварэнне ў еўрапейскую Паўночную Карэю. Улічваючы, што Беларусь па насельніцтве значна менш, чым РФ, пераўтварэнне Беларусі ў Чучхэ — гэта вельмі кароткачасовая перспектыва. Аналіз можа здавацца вельмі алярмісцкім, але менавіта Сі Цзіньпін першы, яшчэ перад Пуціним, павіншаваў Лукашэнку з гэтак званай перамогай на выбарах 2020 года. Скажы мне, хто твой сябар, і я скажу, хто ты. Вітаўт Сіўчык, Лёсат.